Припинок. Аўтавакзал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Міцкевіча. Припинок Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Прыгарадны вакзал. Припинок Прыгарадны вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Гарадская бальніца нумар 1. Припинок Гарадская бальніца нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Клары Цэткін. Припинок Клары Цэткін. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Базагародніны. Припинок Базагародніны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Цагарадняга. Припинок Цагарадняга. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Ветлячэбніца. Припинок Ветлячэбніца. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Электрасеткі. Припинок Электрасеткі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Гарпалева. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Гарпалева. Канцавы прыпынак.